добрага ранку. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Мы з усімі павіталіся. Лёша, мы працягваем. Усе долучайтеся до нашей цікавой зарадки. Так, руки трымаем прыгожа, памятаем пра дыханне. Сябры, это вы нейкі танец репетируете? Урывак з балету! Не зусім. Гэта кветкавая зарадка. Якая? Кветкавая. Хіба складана здагадацца? Па праўдзе кажучы, я не вельмі люблю усе гэтыя зарадкі. Я больш люблю сняданкі, обеды, вячэры, а яшчэ салодкія перакусы паміж імі. Тым больш кветкавая зарадка вельмі карысная. Яна дапамагае прачнуцца. Нешта я ніколі не чуў пра такую. Раскажыце, у чым яе карысць? Вядома, можа яна стане тваёй любімай зарадкай. Дарэчы, кветкавая зарадка вельмі карысная. Яна дапамагае прачнуцца. Нешта я ніколі не чуў пра такую. Раскажыце, у чым яе карысць? Вядома, можа яна стане тваёй любімай зарадкай. І ты топа будзеш яе рабіць замест усіх салодкіх перакусаў. Вы спачатку ўсё мне растлумачце, а потым я вырашу. Вы заўважылі, што многія кветкі на ноч збіраюць свае пялёсткі, быццам закрываюцца ад усіх, а ранкам зноў раскрываюцца і паказваюць сваю прыгажосць. Вядома, пра гэта ўсе ведаюць. Вось мы і вырашылі не толькі паназіраць за кветкамі, але і даведацца, чаму яны так робяць. Аказваецца, ёсць навуковае тлумачэнне гэтай з'яве. Яна называецца ніктинастія. Якая загадкавая назва. Хвіліначку, мы з Аляксеем раскажам, чаму адбываецца гэтая з'ява. Ноччу тэмпература паветра зніжаецца, а вільгасць, наадварот, павялічваецца. А халоднае і вільготнае паветра можа пашкодзіць пяшчотым пялёсткам кветак. Да таго ж ноччу лятае менш насякомых, якія збіраюць пылок раслін. Правда? Матылькі і пчолкі ноччу не лятаюць. Можна лічыць, што кветкі закрываюцца ўвечары, каб трошкі адпачнуць, захаваць энергію і ваду. А некаторыя нават каб абараніцца ад дакучлівых насякомых і начных звяроў. Закрыццё кветак дапамагае захаваць пылок ад расы і іншых начных ападкаў. А некаторыя кветкі адкрываюць пялёсткі ў пэўны час. І ў пэўны час потым іх закрываюць. Быццам па гадзінніку. А так і ёсць. Гадзіннікі можна звяраць менавіта па кветках. А вы такое ведалі? Наперадзе ўсё лета і канікулы. Давайце паназіраем за кветкамі ў сваім двары. Заўважым, калі яны засынаюць і калі прачынаюцца ранкам. А яшчэ зрабіце вось такую кветкавую зарадку. Аляксей, пакажы. Вось. Тады будзеце такія ж прыгожыя, з роўнай спінкай, як летнія кветкі. А зараз я прапаную зрабіць перапынак на мультфільм. Так, добра, дамовіліся. Не хвалюйся, не забуду. Ні пуха, ні пер'я. Лёша, з кім гэта ты і пра што дамовіўся? З якім пярнатым ты гаварыў? Ды з нашым Лесікам. Ого, а што за пух і пер'я ты яму жадаў? Ні пуха, ні пер'я. Так гавораць, калі хтосьці адпраўляецца на экзамен ці на выступленне. Лесік якраз адправіўся на канферэнцыю зайчыкаў-разумнікаў. Так, і ён хвалюецца, каб мы не забыліся паказаць рэпартаж, які ён падрыхтаваў разам са мной. Ой, Лесік такі адказны і на канферэнцыі збіраецца выступаць і думае пра добраранак. Ой, няхай не хвалюецца наш разумнік. Усё пакажам і ні на што не забудземся. І мне вельмі цікава, дзе вы з Лесікам былі і які рэпартаж падрыхтавалі. Калі ласка, вас чакае знаёмства з адной цікавай птушкай. Калі ласка.
ласка, знаёмцеся, чапля-бугай. Заўважыць яе ў высокім трашнягу нялёгка. Гэта чапля майстар маскіроўкі. Яна быццам заўсёды гуляе, у мора хвалюецца. Мора хвалюецца раз, мора хвалюецца два, мора хвалюецца тры, морская фігура на месте замры. І бугай адразу замірае, нават калі побач не мора, а балота. Бугай імгненна выцягвае наперад шыю, пры гэтым дзюбу ставіць вертыкальна і не рухаецца. Здаля не адразу зразумееш, што побач птушка. Здаецца, што ў вадзе тырчыць сухое дрэва ці палка. Падняцца ў паветра птушка можа толькі тады, калі зразумела, што яе рассакрэцілі. Але такое бывае ў рэдкіх выпадках. Гэтая чапля не толькі любіць гуляць, у мора хвалюецца, але і любіць жартаваць. Спытайцеся, якім чынам яна гэта робіць? Яна любіць папужаць усіх вакол сваім рыкам. Так, не здзіўляйцеся. Невялікая птушка ўмее рыкаць быццам бык. У гняздзе маму чакаюць дзеткі-птушаняты. Прычоскі ў іх вельмі калматыя. Яны яшчэ толькі рыхтуюцца адправіцца ўпершыню да цырульніка. Цяпер малыя больш нагадваюць пухнаты шарык. Нават не верыцца, што хутка яны падрастуць і пачнуць вучыцца птушынай маскіроўцы. А пакуль што самы час праверыць свае дзюбкі на трываласць. Так і хочацца сказаць, што ў іх ражуцца зубкі. Але, хутчэй за ўсё, у маленькіх чапель-бугаю чэшуцца дзюбкі. Надышоў час абеду. Малыя дружна разяваюць свае радкі, а мама толькі паспявае частаваць іх. Апалонікі, іх любімы пачастунак. Смачна есці, птушачкі. Да пабачэння! Цудоўнае знаёмства. Дзякуй. А давайте адразу дамовімся, што ў наступны раз я абавязкова адпраўлюся разам з вами у такое цікавае падарожжа. Тады і мяне вазьміце, столькі адкрыццяў можна зрабіць падчас самай звычайнай прагулкі па лесе. Магу расказаць, якое адкрыццё я сам зрабіў не так даўно. Ой, прапаную зараз паглядзець мультфільм, а потым даведаемся пра адкрыццё топы. Мультфільмы я вельмі люблю. Давайте глядзі. Давайте. Ну што, гатовыя слухаць, што за адкрыццё я зрабіў падчас прагулкі па лесе? О, яшчэ як гатовы. Топачка, да ты сапраўдны навуковец. І гэта цудоўна, а то ў нас толькі лесік увесь час хваліцца, што ён разумнік, і толькі ён робіць навуковыя высновы. Я, вядома, разумнік, але трошкі саромлюся выступаць на розных канферэнцыях. Спачатку раскажу пра сваё адкрыццё вам. І вядома, усім нашым гледачам. Наладзім невялікую навуковую канферэнцыю. Калі ласка, запрашаю. Я люблю гуляць па лесе і часта заўважаю, што кроны высокіх дрэў у гушчары не сутыкаюцца і пры гэтым ствараюць прасветы, зігзагі. Значыць, дрэвы дамаўляюцца рабіць прасветы для соніка, каб яго промні маглі дасягнуць да кожнага лісточка і нават зямлі. І як гэта атрымліваецца? У батанікаў ёсць некалькі версій. Па адной з іх, пакуль дрэвы растуць, вецер гойдае іх, і яны час ад часу чапляюцца сваімі галінкамі. А каму ж гэта спадабаецца? Вось і дрэвам такое не вельмі падабаецца. Таму яны растуць і стараюцца трымацца як мага далей адно ад аднаго. І потым такія прасветы зігзагі атрымліваюцца самі сабой. Ёсць яшчэ адна версія. Па ёй дрэвы ў лесе вельмі хочуць, каб кожны лісточак ці нават іголачка хваінкі атрымалі сонечнае святло. А што дзеля гэтага дрэвы робяць? Паварочваюць свае галінкі да сонца так, каб промні траплялі на кожны лісточак. І зноў жа атрымліваюцца прасветы. А па трэцяй версіі дрэвы не хочуць хварэць
не жадають, каб розныя жучкі і мошкі пераскоквалі на іх з іншых дрэваў. І таму стараюцца трымацца трошки далей адно ад другога. Так, каб не дакранацца кронамі. Так і людзі, калі хварэюць, носяць ахоўную маску, а калі чхаюць ці кашляюць, прыкрываюць рот рукой. А дрэвы за такую асаблівасць назвалі сарамлівым лесам. Обовязково схожу в лес и на свои вочы погляжу, что такое сарамливый лес. Толькі давайте разом. Дякуй, Топа, за цікавую інфармацію. І давайте зробім перапынак і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. А хочаце, раскажу, каго я сустрэў, калі адправіўся за мёдам да лясных пчол. Топачка, расказ будзе доўгі. Вядома, з прыгодамі і неверагоднымі здарэннямі. Але час нашей программы вышел, тому, можа, прыйдзеш до нас яшчэ? Дамовіліся! І да нас у калыханку прыходзьце. У 20:40 кожны вечар на Беларусь 3. А мы нагадаем, калі мы сустракаемся ў добраранку. Мы чакаем усіх, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не проспите!